Прывітанне. Я тётя Іра, которая ёсць справа да ўсяго. І вы на маім канале. Мама ці жонка. Сёння мы паговорым пра тое, хто вырашае пытанні за вось гэтага хлопца. Мы глядзім 8-мы выпуск тэлешоу «Маменькін сынок». Не палохайцеся, бо далей будзе шмат спойлераў. Калі вас гэта не цікавіць, то глядзіце адразу, што адбылося ў самым канцы. У чым сутнасць гэтай гісторыі? Як звычайна, праблема ў тым, што тут склаўся трохкутнік. Ёсць две жанчыны і адзін мужчына. Але гэта не любоўны трохкутнік. У гэтым трохкутніку ёсць мама, сын і яго жонка. Новы чалавек у сям'і. Сям'я, пра которую мы пабачым гэтую серыю, вельмі нармальная, я б так сказала. Бо у дзяўчынкі ёсць дзве сястры, ёсць брат, ёсць мама, ёсць тата. Там цалкам усё ідэальна. У хлопца сітуацыя трохі іншая. Яго мама і тата былі артыстамі, але праз пару гадоў пасля яго нараджання разышліся. Мама вырашыла, што такі мужчына не можа быць нармальным бацькам для яе сына і апорай для яе. Таму гадавала сына самастойна. Каб выгадаваць сына сапраўднага мужчыну, мама аддала яго ў кадецкі корпус, але праз пэўны час забрала, бо адчувала сябе вінаватай перад сынам, што не дае яму сваёй увагі і любові. 2 года Егор учился в кадетском корпусе. В 2018 году Евгения не выдержала разлуки с сыном, уволилась и забрала его домой. Я видела, как он мучился, потому что он творческий, это не его абсолютно. Но пришлось терпеть, плакала. Ад той пары маці і сын не расставаліся. Мацеры нават прыйшлося змяніць прафесію. Са сцэны, дзе яна спявала, яна сышла ў вадзіцелі фураў і стала дальнабойшчыцай. То бок, у прынцыпе, все нормально, і сын рос даволі самастойным хлопцам. Чаму ж, калі ажаніўся, ён стаў мамачкіным сынком? Як вы думаеце, чым скончваюцца такія гісторыі? Мы можам з вамі нават зрабіць стаўкі. Што будзе казаць кожны? Мама, напэўна, скажа: «Я не хачу, каб дзеці з'язджалі. Хай мой сын жыве са мной». Жонка, пэўна, скажа: «Я хачу жыць асобна, я хачу быць гаспадыняю сваёй сям'і». А мужчына у такой сітуацыі што кажа? «Я б хацеў, каб мае жанчыны памірыліся». Калі у вас ёсць іншыя меркаванні, напішыце ў каментарах. Узнікае пытанне, чаму я, дарослая самастойная жанчына, гляджу разам з вамі гэтае шоу пра мамачкіных сынкоў. Таму што людзі, которых там паказваюць, вельмі пазнавальныя. І нават калі мы самі не трапляем у такія гісторыі, мы бачым вельмі падобныя сітуацыі ў жыцці навокал. Бывае, што да нас звяртаюцца за парадаю. Бывае, што мы самі робім нейкія высновы, каб змяніць штосьці ў сваім жыцці. І менавіта таму, каб нешта змяніць да лепшага, я тут з вамі і разбіраю гэтую 8-ю серыю тэлешоу «Маменькін сынок». Сын. Пачнём з яго, бо ён тут самая карнявая фігура. Мужу Ангелины, Егору Самыхину, 20 лет. Он родился и вырос в Волгограде. Окончил кулинарный техникум, работает поваром в кафе. Ну што сказаць пра гэтага хлопца? Мне ён падабаецца. Вось і ўсё, што я магу сказаць, калі коратка. Ну, а калі расказаць яго гісторыю, то будзе прыкладна так. Хлопчык вельмі самастойны. Мама яго нармальна выхоўвала. Ён ад 15 гадоў сам падпрацоўвае, зарабляе грошы. Любіць гатаваць. Ну, адзінае, з чым мама яму дапамагае, гэта падбірае яму вобразы, гардэроб. Ну, яна лічыць, што лепш разбіраецца ў дызайне, не ведаю, у вопратцы, у модзе, у чым-небудзь яшчэ такім. Пазнаёміўся ён са сваёй жонкай, калі абодва, і дзяўчына, і хлопец, былі яшчэ падлеткамі, 14-15 гадоў. Дзяўчына першая падышла, яны пазнаёміліся,
пабачыліся, некі там тусавалі разам, нейкая кампанія была агульная, а праз некалькі гадоў з'явіліся і больш сур'ёзныя пачуцці, і у рэшце рэшт маладыя вырашылі пажаніцца. Ну, бывае і такое. Вельмі маладыя, 19-20 гадоў, ну але ж нармальнае жаданне. Калі ёсць пачуцці, калі ёсць сур'ёзныя намеры, то ёсць сэнс і юрыдычна зарэгістраваць свае стасункі. Улічваючы ўзрост маладой пары, мне падаецца цалкам нармальным, што яны жывуць у мамы. Тым больш, што вось мама мае 5-пакаёвы дом. На маю думку, там павінна было хапіць месца ўсім, але штосьці там не складваецца. І, канешне, мама бяжыць абараняць свайго сына, і праз тое ў жонкі складваецца меркаванне, што быў муж сур'ёзным мужчынам, на якога яна планавала разлічваць, а раптам апынуўся мамачкіным сынком. Вось тут я трошкі хачу адысці ад шоу і пагаварыць менавіта пра гэту з'яву. Чаму увогуле зараз мы гаворым пра мамачкіных сынкоў? Чаму раней пра гэта не казалі? З аднаго боку, было абсалютна нармальным, калі некалькі пакаленняў сям'і жылі разам у адным доме. І вы таксама, магчыма, гэта яшчэ ўзгадаеце, асабліва калі ў вёсцы жылі ці прыязджалі ў вёску. Там жа ж было так. І бабуля з дзядулем, і мама з татам, дзеці, а бывае, што яшчэ там дзядзька ці цётка малодшыя ці старэйшыя, мама ці таты. Яны ўсе жылі разам, і гэта было нармальна. Зразумела, што былі нейкія канфлікты і ў свякрові з нявесткаю, і, можа, там у мужчын паміж сабой, ці ў мужчын з жанчынамі. Рознае бывала, так? Але не лічылася, што гэта нешта такое, чаму варта надаваць пэўную асаблівую увагу. Всё было проста ок. Зараз жа, калі мы жывём нашмат лепш, чым нашыя продкі, хочацца больш самастойнасці, хочацца больш камфорту, хочацца лічыць сябе дарослым, хочацца прымаць уласныя рашэнні і гэтак далей. Гэта адзін бок канфлікта. З іншага боку, мужчыны ў нашым грамадстве да гэтага часу лічацца больш каштоўнымі людзьмі, чым жанчыны. І асабліва гэта тычыцца дзяцей. Я ведаю шмат мужчын, которые проста ганарацца тым, што ў іх ёсць сын, і робяць гэта проста самым вялікім подзвігам у сваім жыцці. Асабліва мяне смешыць, калі кажуць: «Мой наследник». И я такая думаю, и что ж ты ему покинешь у это самое наследство? У лепшым выпадку якую-нибудь кватэру у хрушчоўцы аднапакаёвую, ці там, не ведаю, яву напаўржавую. Вельмі доўгі час мужчын цанілі больш, чым жанчын, бо яны лічыліся лепшымі работнікамі, яны больш моцныя фізічна, у гаспадарцы ад іх больш толку. З іншага боку, наша краіна прайшла праз войны і рэвалюцыі, дзе мужчын проста як гарматнае мяса забівалі ў вялікай колькасці. І вось паваенныя пакаленні яшчэ памятаюць той час, калі мужчын проста не было. Калі вот на 10 дзяўчонак па статыстыкі 9 ребят нават у песнях засталося. Так яно і было вельмі доўга, што абы які, але свой. А калі нарадзіўся хлопчык, то яго трэба берагчы, як проста вока ў галаве, каб, не дай Бог, нешта з ім не здарылася. І мужчыны аказваюцца паміж дзвюх агнёў. З аднаго боку мама, которая любіць і аддае ўсю сябе і як бы ці патрабуе, ці так моўчкі, сітуацыйна патрабуе, каб нешта было ўзамен. З іншага боку грамадства, которое патрабуе ад яго быць там мужчынам, быць мужным, быць маскулінным і гэтак далей. Безумоўна, вельмі часта так здараецца, што маміна слова аказваецца мацнейшым, таму што бацька сыходзіць з выхавання сына у туман. І гэта сітуацыя таксама вельмі частая. І што можна сказаць пра нашага хлопца? Ён даволі добра трымаецца ў гэтай сітуацыі. І працуе, і стасункі ў яго з дзяўчынай, і жаніўся ён нармальна, адказна паставіўся да гэтага. То чаму ж яго лічаць мамачкіным сынком? Маім меркаваннем, ён проста яшчэ вельмі малады. І ў пэўным сэнсе ён мае права пабыць пэўны час яшчэ мамачкіным сынком. Я нават больш скажу. У гэтай сітуацыі
Кожны і кожная мае рацыю, кажа нешта абсалютна правільнае, але чамусьці з гэтых розных правільных частак не складваецца гармонія, а складваецца канфліктная сітуацыя. Чаму так? Разбіраемся далей. Наступная гераіня гэтага сюжэта – дзяўчына, жонка мамачкінага сынка. Вельмі маладая, вельмі прыгожая, амбітная дзяўчынка. Яна вырасла ў хорошай сям'і, у яе быў клапатлівы тата, і, безумоўна, яна шукала такога самага мужа, як і яе тата. І зараз яна ў пэўным сэнсе у мужы бачыць не толькі мужа, але яшчэ і бацьку. І ёй хочацца, каб пра яе клапаціліся, каб яна заставалася дзіцёнкам. І праз тое, калі нешта ідзе не так, як яна сабе па-дзіцячаму вырашыла, яна пачынае крыўдзіцца на новых сваіх блізкіх. Я ожидала, что мой мужчина будет опорой для меня, так сказать, моим защитником. Я не получаю должного от него, чего я хотела там, да, как я это себе вообще представляла. Но ты знаешь, претендовать на тот уровень защиты, который тебе обеспечивает твой отец, мы можем рассчитывать на это только, когда мы маленькие дети. А взрослая позиция – это уметь разделить ответственность, потому что беспрекословно требовать этой защиты – это позиция маленькой девочки. Одним из критериев взрослого отдельного человека является желание брать на себя ответственность. Ну вось, напрыклад, дзяўчынка вучыцца на касметолага і запрашае да сябе сябровак, которым робіць макіяж. Такім чынам яна зарабляе грошы, але маці гэтым недовольна, бо вечна ў хаце тусуются чужие люди. Ёй гэта не падабаецца. У нас в доме 5 комнат. Она может спокойно освободить одну комнату для моей работы. Ну, магчыма, мне б таксама не падабалася, бо хата гэта даволі прыватная прастора. Праца дзяўчыны стала адной з кропак, якая дае пастаянны канфлікт жонкі і свякрові. Чаго хоча гэта дзяўчына? Яна хоча, каб муж яе абараніў, то бок таксама ўступіў у канфлікт з мамай. Ці мае яна рацыю? У пэўным сэнсе так. Калі свякроўка кажа ёй «здымі студыю і працуй там», дзяўчына кажа «ну на гэта няма грошай». Але ці гэта адказ дарослага чалавека? Ну, трэба падумаць. Калі дзяўчына кажа мужу свайму, што пагавары з мамаю, каб яна неяк там вот мне дазволіла, ну гэта таксама дзіцячая просьба. Чалавек яшчэ не гатовы глядзець на свет дарослымі вачамі. Ну і таму вось як дзіцятка крыўдзіцца. Толькі не было яшчэ таго, што яна сама ўпала на падлогу і забіла пяткамі. Тут можна было б гаварыць, што яна таксама мамачкіна дачка, і мы б мелі рацыю. Але, бачыце, дзяўчатам у нас такое даруюць. А вось калі хлопец моцна прывязаны да мамы, то ўжо ўзнікаюць пэўныя прэтэнзіі. Ці мае гэта дзяўчынка рацыю? Я ўжо казала, мне хочацца абараніць кожнага чалавека ў гэтым сюжэце. Дзяўчынка таксама мае рацыю. Ёй усяго 18 гадоў. Яна яшчэ насамрэч малая, але ўжо ўступіла ў дарослае жыццё, ну і мае трохі стаць больш дарослай. А гэта не заўсёды прыемна. Наступная гераіня для мяне самая цікавая і блізкая. Гэта мама. Мама прыкладна маіх гадоў. Ну, маладзейшая, конечно, я так ужо трохі камплімент сабе зрабіла. Мама вельмі самастойная і крытычна мыслячая жанчына. Ну, просто потому, што ў яе ёсць, я магу зрабіць такія высновы. У яе ёсць дом, у яе ёсць дзіця. Яна выхоўвала сына сама. Яна зарабляе грошы цалкам. Сюрпрыз-сюрпрыз. Потым мы даведваемся, што ў мамы ёсць чалавек, который больш за 20 гадоў яе кахае. На протяжении многих лет Стас появлялся периодически, интересовался, как складывается моя жизнь, постоянно заботился обо мне, какой-то, не знаю, такой, можно сказать, ангел-хранитель. Ну, як бы жанчыны пра гэта таксама могуць зрабіць пэўныя высновы, бо 20 гадоў адзін і той жа чалавек цябе кахае, ну гэта тое-сёе ды значыць. У тым ліку пра жанчыну. Чаму мама
так хоча утрымаць сына пра сябе. Здавалася б, усё складваецца нармальна. Дзіцятка здаровая, яна яго нармальна гадуе, апранае, корміць, вучыць і гэтак далей, все нармальна. Ну, але ж вось ужо сын дарослы, ён вырас, ажаніўся. Што не дае пакою маме? Адгадайце з аднаго разу. Тут прачынаецца, хто б мог падумаць, пачуццё віны. Чувство вины меня вообще не покидало. Да, оно меня с самого рождения не покидает. Просто усиливается, когда-то затихает. Бо калі сын быў малы, я там спявала, бо я яго цягала з сабой на рэпетыцыі, не дадала яму ўвагі, не дакарміла яго з лыжачкі. І зараз, вось, калі ў мяне ўжо ёсць і час, і грошы, і магчымасці, і разуменне ўсіх сваіх памылак, вось зараз я вазьму і ўсё гэтаму сыну дадам. І не важна, што ён ужо дарослы. Ну, вось такая сітуацыя бывае. І зноў жа сацыяльныя чаканні. На жанчыну узвальваецца цалкам усё ў выхаванні дзіцяці. Тата проста такая фігура, которая адсутнічае. Нават аліменты не плаціць, і пра гэта мама кажа нейтральна абсалютна. Там няма ні асуджэння, ні там чакання некага. Окей, то бок ты сышоў, да свідос. Расстались. То бок яна сама все гэта на сабе цяне, і ў выніку грамадства яе ж і абвінавачвае. Не так васпітала, не так выхавала. І як з гэтым жыць? Складана. Наступная фігура гэтай драмы – бацька, то бок дарослы мужчына. Што пра гэта сказаць? Нічога. Бо дарослы мужчына у жыцці хлопца-падлетка, як правіла, гэта фігура па змоўчанню адсутная. На вялікі жаль, я бачу, што сем'і распадаюцца і мамы гадуюць сыноў самастойна. Вельмі добра, калі ў хлопца ёсць нейкі старэйшы настаўнік, ці трэнер, ці, можа, сябар, ці бацька сябра. То бок нейкая мужчынская фігура, з которой ён можа браць прыклад. Але калі гэтага няма, то ў яго мама атрымліваецца і за маму, і за тату. Чаму мужчыны так паступаюць са сваімі дзецьмі? Вернемся да таго, што мужчынам даруюць вельмі шмат таго, чаго жанчынам не даруюць. Бо мужчыны лічацца там лепшымі, бо яны лепш ведаюць, бо іх мала, бо іх трэба берагчы, бо яны раней паміраюць, бо яшчэ што-небудзь, яшчэ што-небудзь, яшчэ што-небудзь. І ў выніку, што мужчын проста не хапае, таму якія ёсць, такія і добра. Што яшчэ мне падабаецца ў гэтым шоу як сацыяльная з'ява? Сюды запрасілі псіхолага, который дапамагае кожнаму члену сям'і разабрацца са сваімі праблемамі. Як гэта атрымліваецца? Ну, мяркуйце самі, але мне падабаецца сам падыход, што псіхолаг гэта не для псіхаў. Нарэшце у масавых тэлешоу паказваюць, што псіхолаг гэта нармальна. Звяртацца за дапамогай, калі не можаш разабрацца сам ці сама, гэта цалкам ок. Што ж раіць псіхолаг нашым героям? Самае цікавае, на маю думку, гэта тое, што ён параіў хлопцу, гэтаму мамачкінаму сыну, аб которых, уласна, і б'юцца дзве жанчыны. Ён яму параіў вельмі крутую рэч. Усе пытанні, которые ён мае да мамы, вось гэты хлопчык, мужчына малады, задаць мужчынам. І гэта вельмі глыбокая думка, бо насамрэч мужчыны дарослага ў жыцці ў гэтага хлопца не было. Першым звяртаецца да свайго калегі, з которым разам яны працуюць у рэстарацыі паварамі. І, конечно, хлопец яму кажа, раз такая сітуацыя, трэба раз'язджацца. Як вы думаете, што сказаў наш герой? Они не понимают меня в этой ситуации, то, что мне будет одиноко без мамы, и маме мне будет одиноко. Другім ён звяртаецца да свайго сябра, з которым яны разам ад дзяцінства ці ад падлеткавых часоў. Як вы думаеце, як адрэагаваў герой на падказку сябра? Мы уже давно дружим, давно друг друга знаем, но я не понимал его мнение в моей ситуации. Урэшце, ён звярнуўся да яшчэ аднаго мужчыны, гэта брат жонкі, паспяховы, самастойны, дарослы і нарэшце учуў
тое, што спрабавалі данесці да яго ўсе астатнія. То бок, што трэба такі раз'язджацца. Получается, ты свою личную жизнь рушишь, и также, и, возможно, и маме свою личную жизнь не даешь. Просто надо решиться. Во-первых, ты делаешь шаг в эту жизнь, становишься самостоятельным. Конечно, ситуация неправильная, что Егор не хочет съезжать от мамы. В принципе, такие вмешательства родителей, они разрушают всю атмосферу в доме. Адзіная праблема, з которой звярнулася да псіхолага маладая жонка, гэта тое, што яе булілі ў школе, і да гэтага часу яна не можа дараваць сваім крыўдзіцелям. Псіхолог параіў напісаць іх імёны на талерках і... Я вас прощаю. Дзяўчына сказала, што ёй гэта дапамагло. Я разбиваю, а у меня все выходит вообще из души. И гнев, и злость, и мне хорошо. Мне б хацелася ёй паверыць, і мне б хацелася, каб вырашаць доўгія праблемы было так лёгка. Шчыра скажу, я б не пашкадавала нават самага свайго лепшага параднага сервіза. На жаль, гэта не заўсёды так працуе. Для мамы псіхолог параіў практыку, каб параўнаць тое, як яна лічыць, павінна была рабіць ідэальная мама і як яна рабіла насамрэч. А потым запытацца ў сваіх блізкіх знаёмых і сваякоў, што яны думаюць з гэтай нагоды. Ці была яна добрай мамай, ці не вельмі. И до 12 лет я что была? Какая я мать тогда? Одним словом. Опять безответственный. Жанчына расказала, што пачуццё віны, якое вымушае яе думаць кепска пра сябе, наступае хвалямі. І пасля гэтага практыкавання яна расплакалася ізноў. Напэўна, гэтыя слёзы былі патрэбныя ёй, каб яшчэ раз адпусціць сябе і дазволіць сабе быць не ідэальнай мамай, а проста звычайнай мамай. Усе мы робім памылкі, усім нам цяжка, асабліва, калі на жаночыя плечы узвальваецца увесь цяжар выхавання, зарабляння грошай, утрымання дому, нармальнай сацыяльнай абстаноўкі і гэтак далей. Не зможаш ты быць ідэальнай, нават калі вельмі хочаш. Ды і не трэба. Калі мы кажам пра маму, варта ізноў узгадаць пра тату, который адсутнічае. Сын хацеў ці не хацеў, вольна ці не вольна, але спрабаваў стаць вось на ролю гэтага галоўнага мужчыны ў жыцці мамы. Ён сустракаў яе з камандзіровак, ён гатаваў нешта смачненькае, ён стараўся зрабіць ей прыемнае, то бок ён замяняў тога мужа, которага ў сям'і не было. Адна з задач, которую поставіў перад імі псіхолог, раздзяліць для сябе, дзе хто з'яўляецца мамай, а дзе сынам, дзе жанчына, а дзе мужчына. Вось гэта вельмі важна, каб малады мужчына таксама для сябе развёў, дзе вось кім для яго з'яўляецца гэтая жанчына больш. Мамаю ці ўсё-такі жанчынай, за которую трэба трошки так даглядаць, можа, і клапаціцца пра которую. Што яшчэ тычыцца мамы, то маме, конечно, параілі жыць уласнае жыццё. То бок можа звярнуць больш увагі на таго мужчыну, который так доўга яе чакае і кахае. Ну а маме з сынам параілі, хто б мог падумаць праз 20 гадоў, перарэзаць пупавіну. Но разрывается болезненная зависимость. Як вы думаеце, чым скончыцца гэта сямейная гісторыя? Можаце рабіць прагнозы. Праз 2 месяцы аказваецца, што ўсё можна выправіць. Маладая сям'я жыве асобна, мама жыве самастойна, у дзяўчыны з'явілася студыя, дзе яна практыкуе, і ўсе давольныя. Але ў мяне пытанне, за чый кошт гэтая згода? Маладыя зарабляюць не вельмі шмат. Зняць студыю для дзяўчыны дапамог яе старэйшы брат. Мама зарабляе удвая больш, чым гэта маладая пара разам. Напэўна, яна дапамагае аплочваць кватэру. Ці быў сэнс раз'ехацца? Кожны вырашае сам. Яны сваё рашэнне прынялі, і мы можам над ім падумаць,
калі прымаем свае рашэнні. Вось такім чынам у тэлешоу з дапамогай чырвонай стужкі і пясочніцы з лялькамі можна вырашыць нават самыя складаныя сямейныя праблемы. А калі на дапамогу прыходзіць яшчэ і цёця Іра, можна задумацца над іх прычынамі і зрабіць уласныя высновы. Калі вам падабаецца такая кампанія і гэтыя разборы, то лайкі, калакольчыкі, каментары і ўсё, што вы яшчэ ўмееце рабіць. Сустрэнемся ў наступным выпуску і абмяркуем, што вы сказалі пра гэты.